Офіс Святланы Ціхановскай паведаміў прадстаўнікам урадаў заходніх краінаў, што з 6 кастрычніка Літва знізіла ўзровень аховы як арганізацыі, гэтак і яе кіраўніцы. Самая Ціхановская таксама пракаментавала пастанову літоўскіх уладаў. Мы з камандай будзем і далей змагацца за вызваленне палітзняволеных, адстойваць інтарэсы беларусаў і прыцягваць міжнародную увагу да праблемаў у Беларусі. Якія б цяжкасці не ўзнікалі, мы працягваем працу. Нягледзячы на любыя выклікі, ніякія перашкоды нас не спыняць. Мы тут і працягваем дзейнічаць. Пасля таго, як Вільня пастанавіла зменшыць узровень фізічнай аховы Святланы Ціхановскай і офісу, той перайшоў на часткова дыстанцыйны рэжым працы. Раней за бяспеку Ціхановскай адказвала служба аховы кіраўніка Літвы. Цяпер жа гэтым зоймецца бюро крымінальнай паліцыі. У літоўскіх палітычных колах гучаць думкі пра магчымасць вымушанага пераезду офісу ў іншую краіну з меркаванняў бяспекі.